У залі спеціалісти установ аховы здароўя з усіх рэгіёнаў краіны. Галоўнае пытанне – як палепшыць узровень аказання медыцынскай дапамогі. Брэст як пляцоўка для рэспубліканскіх спецыялістаў абраны не выпадкова. У мінулым годзе вобласць стала лепшай у краіне па выніках аказання медыцынскай дапамогі. Зараз у краіне 4000 урачоў агульнай практыкі, з іх звыш 660 у Брэсцкай вобласці. Нас очень интересуют новые подходы в оказании помощи пациентам с неинфекционными заболеваниями. По-прежнему неинфекционные заболевания – это основная причина смертности, то есть те причины, которыми мы можем управлять. Насколько грамотно мы организуем лечение, оказание помощи пациентам, диагностику на амбулаторно-поликлиническом этапе, настолько, наверное, мы и повлияем на продолжительность жизни в целом нашего населения. Спецыялізацыя ўрачоў агульнай практыкі ў нашай краіне існуе ўжо некалькі дзесяткаў гадоў. Новы імпульс гэтаму накірунку дала дзяржпраграма «Здароўе народа і дэмаграфічная бяспека ў Рэспубліцы Беларусь». Урач агульнай практыкі – спецыяліст-універсал, які аказвае дапамогу не толькі тэрапеўтычным, але і неўралагічным, афтальмалагічным і лор-пацыентам. Змянілася і нагрузка. На аднаго ўрача ў гарадах зараз 1500 пацыентаў, у сельскай мясцовасці – 1300. К узким специалистам у нас всегда, скажем так, возникали очереди, сложности попасть. Благодаря подготовке врачей общей практики по неврологии, по офтальмологии, по лор-болезням, часть пациентов могут уже, эти функции взять на себя врач общей практики. А уже более сложные какие-то в диагностическом плане случаи, в плане установления диагноза, эти пациенты будут направляться к узким специалистам. У рэспубліканскіх лідарах па ўкараненні спецыялістаў агульнай практыкі і дзве установы аховы здароўя Брэста – гарадская паліклініка нумар 2 і нумар 6. У апошняй зараз працуе 32 такіх урача. Паступовае прымяненне гэтай практыкі тут пачалі ў 2017 годзе і ўжо ёсць адчувальны вынік. Изменилось то, что действительно возросла доступность. На сегодняшний у нас нет резких проблем для того, чтобы попасть к узкому специалисту, потому что очень большой отток пациентов пошел на врача общей практики, который может на данный момент заменить того же лор-врача, невролога, в частности окулиста. Работа самой команды, которая состоит из врача общей практики, помощника врача и его медсестры. Вот эти 3 человека могут действительно проделать ту работу, которая перед ними на сегодняшний день ставится. Зараз у краіне доля ўрачоў агульнай практыкі ў структуры ўрачоў первічнага звена 85%, а гэта звыш 4000 спецыялістаў. Плануецца, што ўжо ў наступным годзе гэтая лічба складзе 100%. Евгения Мороз, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».